Мне здаецца, што ў цэлым па яе жыцці можна здымаць які-небудзь серыял для Нетфліксу. Калі ў Беларусі будзе прадакшн, трэба гэта зрабіць. І ў гэтым серыяле будзе ўсё, і прыгоды, і драмы, і нават іронія, шмат іроніі, таму што яна вось нібыта як такая вось сучасная гераіня, яна вельмі разумная, экспрэсіўная і дужа саркастычная. Вітанкі, я Наста. Я Кірыл. І гэта культурна-забаўляльны падкаст умоўны, на працягу якога мы традыцыйна распавядаем вам пра жыццё і творчасць беларускіх літаратараў і літаратарак, ды ўзнімаем розныя сацыяльныя пытанні, аб якіх прачыталі. Сёння мы пагаворым пра жанчыну літаратара, чыё імя, нягледзячы на ўсе яе заслугі, працяглы час не было вядома. Літаратарка, якая аказала бясспрэчны ўплыў на многія падзеі гісторыі Беларусі, напісала важныя навуковыя і прашпільныя мастацкія творы, унесла ўклад як мемуарыст і дакументаліст, а таксама паўплывала на іншыя вядомыя імёны беларускай літаратуры і не толькі. І гэта барабанны дроб Зоська Верас. А таксама пагаворым пра зацяжное прызнанне і славу, і чаму сучасныя тренды на паспяховы поспех і імгненны вынік не заўсёды працуюць. Ну і перад пачаткам, зразумела, мы хацім нагадаць, што мы маем соцсеткі. Інстаграм, Ютуб, зараз нават TikTok зрабілі. Усё лёгка шукаецца па слову умоўнае. Подписывайтеся, ставьте падабайкі, пакідайце каментары. Дзяліцеся нашымі выпускамі са сваімі блізкімі і сябрамі. Гэта дапаможа нам прасоўваць беларускую культуру ў масы. І рабіць годных літаратараў больш вядомымі. Сумленна кажучы, мне цяжка сказаць, што я ведаў пра Зоську Верас да таго, як мы абралі яе для выпуску. Гэта была б хлусня. Вось. Нават я не ведала. Ну вось, не думаю, шчыра кажучы, што гэта зусім наша віна. Таму што я у масавых колах альбо ў школьнай праграме нібыта пра яе не тое, каб згадваюць. Хоць яна і напісала шмат выдатных дзіцячых апавяданняў, якія можна было б чытаць у пачатковай школе, напрыклад. Стварыла вялікую важную працу з перакладам назваў раслін на беларускую мову. Там не толькі на беларуска, там польска. Там беларуска, польска, лацінска, расейскі слоўнік, батанічны. Так. І аб гэтым можна было б дзесьці згадаць. Плюс яна ўнесла велізарны ўклад у стварэнне БССР, пра што таксама хацелася бы пачуць дзе-небудзь, ну, напрыклад, не ведаю, на урокі гісторыі, напрыклад. І каб вы разумелі, наколькі яна была прышпільная, яна была сакратаром першага усебеларускага з'езду і вела пратакол усяго дзеяння. Так, і толькі дзякуючы ёй сёння захаваўся гэты самы пратакол. Яна яго захоўвала ў сваёй хатцы, акуратненька, у куферку, нікому не даючы. У кожнага свае скарбы. Ну, хто такая Зоська Верас для мяне? Гэта, па-першае, жанчына з вялікай літары. Жанчына, якая з вялікай літары З? Ж. А, жанчына з вялікай Ж. Жанчына, да. І З, і Ж гучыць як дрэнныя вялікія літары. Давай В, Верас. Жанчына, якая ўсё сваё жыццё захоўвала беларускую спадчыну, мову, распавядала пра гісторыю культуры Беларусі. З'яўляецца аўтаркай брашуры «Гісторыя ўжывання зёлак у лячэнні». Выдавала свае ўспаміны і іншыя творы. Неверагодная жанчына, канешне. І, галоўнае, яна была актыўнай грамадскай дзеячкай. Каб вы разумелі ўсю плачэўнасць сітуацыі зараз, у яе выдадзена толькі 2 зборнікі з творамі. Першы «Каласкі», гэта дзіцячыя творы, і другой гэта зборнік вось такіх вот выбраных твораў. Выбраныя творы, і абодва гэтыя зборнікі яны не ацыфраваны. То есть мы не змаглі знайсці поўныя кнігі Зоські Верас і прачытаць усё тое, што мы маглі прачытаць, просто таму, што яно выдана ў невялічкім экземпляры, і яго просто ніхто не хоча ацыфроўваць. І я надзвычайна рады, калі вось зараз той, хто нас чуе, застанецца з намі і проста даведаецца трошкі пра яе. Можа, нават не трэба чытаць творы, проста паслухаць пра тое, наколькі яе жыццё было цікавым і які шлях яна прайшла за 99 гадоў. Гэта жанчына перажыла СССР. Реально, пачатак і канец. Я бачыла пачатак і канец СССР. І рэвалюцыю. Так, яна бачыла ўсё.
я ведаю усе яе біяграфіі. Першае, яна гнабіла Караткевіча за тое, што ён не выкарыстоўваў чыстую беларускую мову, але... Хаця Караткевіч ганарыўся тым, што чыста размаўляе, і сам узгадваў, што ён чыста размаўляе і па-руску, і па-беларуску, і нават спрачаўся са сваімі сябрамі на каньяк, што вось зараз ён будзе, напрыклад, казаць альбо толькі па-беларуску, альбо толькі па-руску. Яна таксама дужа была супраць таго, што ўсе беларускія, ну не ўсе, частка беларускіх пісьменнікаў, яны ў жыцці кажуць па-руску, а ў творах пішуць па-беларуску. То есть нібыта гэта хлусня вось такая. Так, гэты момант быў, што... Ну вось менавіта можа ў гэтым там яна Караткевіча ў чымсьці там абвінавачвала, але ну тут я трошкі з ёй не згодзін. Кажыце, як падабаецца, главное, спрабуйце казаць і пісаць штосьці па-беларуску, чаму не? Усе мы робім і памылкі, усе мы робім спробы. А па-другае, што я пра яе ведаю, што я бы ёй не спадабаўся, таму што ёй не падабаецца мода борады, вусы. Так, і калі б вы зараз пабачылі Кірыла, а вы гэта можаце зрабіць у нашым інстаграме, пабачыць, хто ён, як выглядае, вы б зразумелі, што ён бы не спадабаўся. Мяне бы выгналі з той хатцы, верагодна. Пакуль не агалішся. А я разумею, чаму. Я паглядзеў на фоткі Богдановича без вусаў і барады, і з вусамі і барадой. Ну, зразумела. З чаго трэба распачаць? Зоська Верас — гэта яе псеўданім. Сапраўднае імя Людвіка Антонаўна Свіцкая-Войцік. Я на шале. Але я на шале на сутыкненні з дзевай. Вось. І таму яна такая... Таму яна, мабыць, прыдзіралася да мовы Караткевіча. Яна трошкі душная. Шчыра кажучы, яна трошкі душнаватая. Дык вось, вяртаемся да таго, што яна нарадзілася ў пасёлку Мяджыбаш Хмельніцкай вобласці Украіны. Давай распачнем спачатку, што яна нарадзілася ў вось гэтым пасёлку, таму што яе бацька быў ваенным, і ён туды паехаў. Просто каб растлумачыць, чаму менавіта яна беларуская пісьменніца. То есть, што мы не прыцягнулі тут за вушы якуюсь жанчыну, якую мы лічым беларускай пісьменніцай, яна там нарадзілася ва ўкраіне, памерла ў Літве, і мы такія, не, яна беларуска. Так. Абодва яе бацькі паходзілі з Гарадзеншчыны, тата з самой у горадні, а маці з Сакольскага павету, зараз гэта Польша. Дома размаўлялі на польскай мове, як і ў шмат якіх шляхецкіх сем'ях, але бацька, як пісала Людвіка ў сваіх успамінах, палякам сябе не лічыў, ён лічыў сябе ліцвінам. Прадзед Людвікі, Ігнат Кулакоўскі, быў польска-беларускім паэтам, перакладнікам, педагогам і даследчыкам беларускіх старажытнасцей. Ведаў шмат моваў: лацінскую, санскрыт, французскую, італьянскую, гішпанскую, рускую, чэшскую, нямецкую, шведскую. Вось што значыцца, калі ў чалавека не было інтэрнэта і не было што рабіць. Проста вывучаў бясконца мовы. Ну да, інтэрнэт усім заважае вывучаць мовы. Мы такія, не. Ну, у сэнсе, што ў людзей было больш часу, каб не заліпаць. Так. Не забывайцеся падпісвацца на наш тык-ток. Так. Першапачатковую адукацыю Людвіка атрымала ад бацькоў, у тым ліку музычную, а ў 1904 годзе яна паступіла ў прыватнае гандлёвае вучылішча Людмілы Валаткевіч у Кіеве. І яшчэ не паспела маладая Людвіка скончыць вучылішча, як у лістападзе 1907-га памёр яе бацька. Разам з маці яна пераехала ў радавы маёнтак Альхоўнікі Сакольскага павета, бо заставацца ў Кіеве ім зусім не хацелася, цягнула да свайго роднага. У горадні Свіцкая скончыла прыватную жаночую гімназію Кацярыны Баркоўскай. Як сірата па афіцэру царскай арміі і дваранка паводле паходжання, Людвіка мела права вучыцца бясплатна ў інстытуце высакародных паненак, але адмовілася ад гэтага прывілею, бо меркавала, што там няма свабоды думак і дзеянняў. Это вось гэта прыемнае у дужках месца, якое, дзе цябе навучаюць быць добрай жонкай. Добрай жонкай, куды Ажэшка калісьці ўсё ж такі потрапіла. Не менавіта ў гэты інстытут, але так. У тыя часы гэтай гімназіі, дзе вывучалася Людвіка, была дужа прагрэсіўнай. Там была багата бібліятэка, кабінеты фізікі, хіміі, біялогіі, фотаграфічныя лабараторыі, розныя гурткі, літаратурныя, біялагічныя і так далей. І абавязковымі мовамі для вывучэння былі нямецкая і французская, дадатковымі, але не абавязковымі ангельская і польская. І пачынаючы з 3-й класы праводзіліся шматлікія экскурсіі, на якіх ладзіліся лекцыі батанікі. Менавіта тады ў школе, як сама распавядала Людвіка,
У яе зарадзіліся зацікаўленне да літаратуры і батанікі. Падчас вучобы Людвіка ўваходзіла ў гарадзенскі гурток беларускай моладзі. Гэта было з 1909 па 13 гады. Яны займаліся папулярызацыяй беларускай мовы, культуры. Яна тады займалася літаратурнай творчасцю, друкавалася ў газеце «Наша Ніва», дарэчы. У 16 гадоў? Так, прыкінь. Яе назначылі бібліятэкаркай у гэтым гуртку. Праз гэтую пасаду яна мела дачыненне да друку нейкіх вершаў сваіх сябраў, сваіх калег, можна так сказаць. І вось пра гэтую ж пасаду яна звязалася потым яшчэ і з «Нашай Нівай» і вось. Ну, гэта цікава, таму што ў 16 гадоў штосьці друкаваць, потым звязацца з «Нашай Нівай», выдавацца там, ну, Янка Купала калі пачаць перапісвацца з Ластоўскім. Калі ўпершыню ён надрукаваўся, па-мойму, калі у 1908 годзе. 26 гадоў. То есть 10 гадоў розніца. І тады ж Людвіка Сівіцкая пачала складаць свой батанічны зельнік. Зёльнік, зельнік, ну зёлкі ж. Зёльнік, таты. Или альбо зельнік. Не выразай гэта. Кніжачку з зёлкамі. Так. Яго адметнасць у тым, што ў артыкулах на першым месцы былі менавіта беларускія назвы раслін. Нават такія мастадонты літаратуры, як Караткевіч, звярталіся да яе па батанічныя парады для сваіх кніг. Людвіка вырашыла працягнуць справу дзеда, у гонар якога яна была названа, і пайшла на 10-месячныя садоўніцка-агародніцка-пчалярскія курсы, а потым на 6-тыднёвыя ваенныя санітарныя курсы ў Варшаве. Гэта было ў 1914, дарэчы. Але яе пляны скасавала Першая сусветная вайна. У 1915 годзе Людвіка вымушана была разам з маці эвакуявацца ў Менск. Там ёй прапанавалі працаваць сакратаркай у Менскім аддзяленні беларускага таварыства дапамогі пацярпелым ад вайны, беларускім нацыянальным камітэце, у Цэнтральнай радзе беларускіх арганізацый і беларускай сацыялістычнай грамадзе. Дарэчы, ва ўсіх гэтых арганізацыях яна працавала сакратаркай. А тады ж у Менску Сівіцкая пазнаёмілася з Максімам Богдановичам. І на працягу 5 месяцаў, што Максім жыў там, яны бачыліся штодня. Разам хадзілі на працу, ў таварыства дапамогі, наведвалі беларускую хатку, гэта клуб беларускай інтэлігенцыі, і вельмі пасябравалі ў той перыяд. Пасябравалі, так, бо ёсць такая плётка, што, мабыць, яны пабылі разам, калі б Богданович, ну, не сказаў, што, ну, даруй у мяне сухоты. Да якая плётка, там ёсць таксама мемуары якогось чалавека, я не памятаю, мы можам удакладніць пасля ў каментарах, калі гэта будзе цікава. Там ён прыехаў да яе, калі яна была ўжо дастаткова дарослая, і ён пытаў яе пра той час, і ён спытаў напрамую: вы просто шпацыравалі па Менску, альбо вы там маглі там пацалавацца? І яна такая: да я пацалавалася з ім, але ён больны на сухоты. Ён быў дужа вось такім казным, і ён не баяўся, што ён яе... Ну, прыкінь, які класны хлопец. Не, ну, зразумела, што да было ў них што-то, была ў іх сімпатыя. Хаця б сімпатыя. Сімпатыя, вось. Была ўзаемная сімпатыя. І было б, верагодна, штосьці далей, калі б не сухотна. Я яшчэ, калі рыхтавалася, глядзела некаторыя інтэрв'ю літаратуразнаўцаў, яны ўзгадвалі, што яна шмат часу распавядала пра Максіма Богдановича менавіта. Вось проста бясконца пра яго размаўляла. Мне здаецца, гэта рэальна глыбокая сімпатыя. Яна, дарэчы, яшчэ напісала пра яго па-першыя мемуары, ну, там штосьці накшталт 5 тыдней. 5 месяцаў. 5 месяцаў у Менску. А ёсць яшчэ казка. Яна напісала пра яго казку. Але я яе не знайшоў, на жаль. А яны ўзгадваюцца ў таксама артыкуле з музея Богдановича. Там штосьці накшталт таго, што быў дзіцяці, якому чарадзейка прадказала, што ён можа быць дужа знакамітым, але за гэта ён будзе хварэць, што ён аддасць вялікую долю за гэта. І вось гэта менавіта прысвечана Богдановичу. То есть альбо яна сама казала, альбо яны знайшлі, што гэта прысвечана праз лісты. Вось, але, на жаль, я не знайшоў яе. І, дарэчы, паважаны нашы слухачы, калі вы знойдзеце некаторыя з яе кніг, хоць штосьці, акрамя... Мы знайшлі пару казак, мы знайшлі пару вершаў. І акрамя кнігі я помню ўсё. Я помню ўсё, таксама яна цыфравана. І зёлкі, прызолкі. Карацей, калі вы штосьці знойдзеце з яе кніг, калі ласка, падзяліцеся з намі, нам будзе вельмі цікава і прыемна.
Максім Богданович, гэта ўсё добра. Але рухаемся далей. У тым жа 1915 годзе ў беларускай хатцы, у гэтай суполцы, Сівіцкая пазнаёмілася з Фабіянам Шантарам, які быў на 5 гадоў старшы за яе. Я так кару, яго клічуць, нібыта ён француз, нібыта ён альбо з Нямецчыны, штосьці такое. Вось, Фабіян. Фабіян, Лора Фабіян. Лара. Лара? Лара Ага, Фабіян. Лара, прабачце. Але чуецца, нібыта ён такі іназемец, а мне трэба было гэта для там пастраення вось гэтай натальнай мапы, якую я пастроіў як дурніца не на тую дату. Прабачце, натальнай мапы сёння не будзе. Можа, для кагосьці гэта будзе радасцю. Вось, калі я проста гляджу яго нацыянальнасць, а ён такі, ён рускі. Я такой, як? Што? Угу. І тут я б крыху падрабязней паразмаўляла пра асобу Фабіяна, хто ён і што рабіў. Пел жетем. Жетем. Je suis malade. Ён быў беларускім паэтам і пісьменнікам, перакладнікам, актыўна ўдзельнічаў у грамадскім жыцці. З самага дзяцінства Фабіян рос у атмасферы незалежнасці. Маці памерла рана, а бацька шмат працаваў. Дастаткова кантраляваць сына ён не мог. Дарэчы, па некаторых звестках яго маці кармілася першай самай старажытнай прафесіяй. Курцізанка. Так гэта яшчэ з павагай. Гэты факт, безумоўна, адбіўся на яго дарослым жыцці. Ніводная жанчына не магла перад ім устаяць. І што пазней было выкарыстана, дарэчы, супраць яго. Шантар жыў у Бабруйску, але часта наведваў Менск, дзе ён вось і пазнаёміўся з Людвікай. У 1917 годзе Людвіка стала адной з дэлегатак усебеларускага кангрэсу, які прадвызначыў лёс нашай краіны. А ў 1918 годзе яна стала сябрам рады БНР. На з'ездзе Людвіку Сівіцкую абралі сакратаром, і яна вяла падрабязны пратакол мерапрыемства. Дарэчы, робячы невялічкі спойлер, з-за таго, што яна дужа добра умела знаходзіць вось гэты баланс паміж пасадай і тым, што яна робіць, як яна сябе праяўляе, нават вось гэтыя складаныя часы, нават не гледзячы на тое, што яна была сакратаром, нават не гледзячы на тое, што ў яе ў куфары ляжаў вось гэты дакумент, яна пражыла дастаткова спакойна. Ніхто яе сильна не рэпрэсаваў. Так, не было ні арыштаў з яе боку. Разумная беларуска, так. У 1918 годзе Фабіяна арыштавалі і пасадзілі ў Бабруйскую крапасную турму. І хаця ў сваіх лістах і ўспамінах Сівіцкая называла Фабіяна мужам, але афіцыйна шлюбам яны так і не пабраліся. Вот яны не паспелі. Вось мужикам яе не пашчасціла зусім. Людвіка працягвала наведваць Фабіяна ў турме, пакуль не прыйшлося ў канцы 1918 года вымушана пакінуць Менск за хваробы маці. Яна вярнулася ў дзедаў маёнтак Ольхоўнікі. І менавіта ў 1918 годзе Людвіка Сівіцкая бярэ сябе псеўданім Зоська Верас, як мы яе, хутчэй за ўсё, і будзем далей называць. А ўвогуле яна яшчэ падпісвалася якімі псеўданімамі: А. Войцікава, мама, Мірко, Л. Савіцкая, Шара Пташка. Чаму яна ўзяла такі псеўданім? Яна ў ім ўсё проста зашыфравала дзень уласнага нараджэння, 30 верасня, Зоська Верас. А Зоська гэта, як лічаць, не тое, як другое імя яе было, не тое, як мянушка, вось таму і Зоська Верас. У 1919 годзе Шантара выпускаюць, і ў тым жа годзе у іх з Людвікай нарадзіўся сын Антон. У лютым 1920 года Фабіян Шантар быў мабілізаваны ў Чырвоную армію. Яго апошняя пасада – гэта кіраўнік спраў асобай харчовай камісіі па забеспячэнні 16-й арміі. Пасада ў самым літаральным сэнсе была хлебнай. У штаце шмат жанчын было. У яго, канешне ж, былі ворагі. Ты так сфармулявала, у штабе былі жанчыны, у яго былі ворагі. Ну, не падабаўся ён жанчынам. Ну, ворагі праз яго грамадскую дзейнасць, так? А цяпер злучы 2+2. Як скампраметаваць мужчыну? Ну, што ён харасмент да жанчыны? Амаль. Канешне ж, праз жанчын. І 17 сакавіка 1920 года ён быў арыштаваны па заяве адной з яго падначаленых. Была ўзбуджана справа з нагоды дабравольна-прымусовага ўступлення ў інтымную сувязь. Рабілі справа пра харасмент, пакуль гэта яшчэ не было мейнстрімам. Так.
Расстралялі яго за тое, што ён быццам прыпісаў сабе партыйны стаж і не мог даказаць, што сядзеў у царскай турме ў 1905 годзе, што, дарэчы, насамрэч было. І за дыскрэдытацыю савецкай улады. То есть нібыта яго арыштавалі за адно, а потым прыпісалі яму другую справу. Канешне. Ну, карацей, ён проста не падабаўся уладзе. Дакапаліся, так. І яшчэ яму прыпісалі дыскрэдытацыю савецкай улады. Але, па сутнасці, за тое, што ён не кіравальны беларускі дзеяч. Фабіяна расстралялі 29 траўня 1920 года ў горадзе Навазыкаў, гэта ў Расіі. Пра расстрэл каханага Зоська Верас дазналася толькі з газеты. Фактычна, Фабіян Шантар быў адной з першых ахвяр тых рэпрэсій. У сакавіку 1992 года яго рэабілітавалі. У якім 1920-м яго расстралялі, у яе амаль гадовае дзіця на руках. Так. І яна, ну, есть добра, што ёсць адукацыя, але куды ты пойдзеш з этой адукацыі, калі ў цябе дзіця і маці хворых. Але ўсё ж такі яна працуе далей, наколькі я ведаю. У 1922 годзе Людвікін дзед памёр, і маёнтак давялося прадаць. І пасля смерці дзеда Людвіка пераехала ў Вільню. Там яна апекавала арыштаваных польскімі ўладамі беларускіх палітычных вязняў, якія сядзелі ў віленскай турме Лукішкі. У Вільні Людвіка пазнаёмілася са сваім будучым мужам Антонам Войцікам. То бок гэта ўжо яе каханне такое вялікае адбылося. І ў самой Вільні Людвіка жыла нядоўга. У 1923 годзе яна разам з маці перабралася куды? У лес. У партызаны, прабачце. У лясным масіве на панарскіх узгорках, гэта ніжнія панары, па-іншаму можна яшчэ так назваць, правільней, пад Вільняй Сівіцка разам з Войцікам пабудавалі прасторную хатку з галінак дрэваў, абмазаных глінай. І гэтая лясная хатка і стала яе прытулкам на астатнія 70 год, таксама асяродкам беларускай культуры і інтэлігенцыі. Да, гэтая хатка, гэта прытча ва языцах. Аб ёй, калі ўспамінаецца Зоська Верас, усе кажуць пра гэтую хатку, таму што туды ездзілі ўсі. Хата ў лесе дапамагла Зоське Верас адчуваць сябе больш спакойна, бо часы былі не проста складаныя, яны былі жудаснымі. На змену польскім рэпрэсіям прыйшоў сталінскі тэрор. Уся сям'я кармілася з агарода, ды з лекавых зёлак, у якіх Зоська Верас добра разбіралася. У 1924 годзе выходзіць ужо ў свет беларуска-польска-расейска-лацінскі батанічны слоўнік. У слоўнік увайшлі 302 расліны, якія мелі 424 беларускія назвы. І гэта быў першы беларускі слоўнік такога тыпу. З таго, што я чытаў яе, не гледзячы на то, што яна была зроблена аматарам, ну, як чалавекам, які не мае адукацыі біялагічнай, яго Чаму яна ж праходзіла курсы? Я тоже проходил курсы СММ в Инстаграме. И что, я СММщик? Не. Яна зрабіла некаторыя памылкі, наколькі я там ведаю, але не крытычныя. То есть там потым ужо было зразумела, што яны ёсць, але з-за таго, што гэта быў першы слоўнік і база вось гэтага біялагічнага руху у Беларусі, яно дуже добра было прызнана. Гэта які 1924 год, наколькі я памятаю выпуск гэтай кнігі. Гэта 5 гадоў гэтаму дзіця, і яна паспела сабраць усе гэтыя звесткі, яна паспела выдаць гэта, то есть гэта вялікая праца. І вось наконт Зоські Верас мне чамусьці прыходзіць такі выраз у галаву, што рабі, што можаш, і будь што будзе. То бок яна ўсё жыццё рабіла тое, што магла, тое, што ўмела, з усёй адказнасцю, і вось адбывалася, што адбывалася. У 1926 годзе Зоська Верас афіцыйна пабралася шлюбам з Антонам Войцікам. Маладыя павянчаліся ў віленскім касцёле святога Мікалая. Калі у вас ёсць жаданне, можаце яго таксама ў Вільні наведаць. 1 ліпеня 1927 года у маладой пары нарадзілася дачка Галіна, якая, дарэчы, і выдала зусім невялічкую брашуру пра ўспаміну пра маці. Пасля такого, як яна выпусціла ў 1924 годзе, вось гэты батанічны слоўнік, у яе два этапы: дзіцячыя творы і пасля ўсё тое, што звязана з пасекай. Першапачаткова яна пайшла па сцезе дзіцячых рэдактараў дзіцячых часопісаў, і яна стварала іх і таксама друкавала некаторыя і казкі для іх, і вершы. Пасля яна пайшла па таму шляху, да якога было больш у яе
СССР. Аддана гэта можа ўспаміны пра прадзеда, можа проста вось ёй падабалася. Яна не проста была рэдактарам часопіса, вось які Беларускай борці? Вось Часопіс. гэты Яна была недоўгі час, бо яго закрылі потым. З 34 па 38 гады яна была рэдактарам чалярскага часопіса «Беларускай борці». Вось, і там яна адарвалася па поўнай. Я лічу, што гэта яе самая такая вялікая праца. Гэта часопіс, у якім яна пісала пра зёлкі, лекавыя зёлкі. Яна пісала вось пра пчалярства, і гэта яе проста вось такі апагей таго, што ёй падабалася. Але, на жаль, нічога з гэтага я не змог знайсці. Далей былі паваенныя часы, гады, якія аказаліся яшчэ цяжэй, чым было раней. І пазней Верас называе гэты перыяд нават літаргічным сном. Ну, там нават не з-за таго, насколькі гэта жудасныя з пункта гледжання вайны часы. Там таго, што адбывалася ў яе жыцці і сям'і. У 1946 годзе сына Зоські Антона Шантара арыштавалі і асудзілі на 10 гадоў. Справа ў тым, што ў гады Другой сусветнай вайны Антон супрацоўнічаў з нямецкімі ўладамі. Сын быў пазбаўлены магчымасці ліставацца, таму ні маці, ні сястра не ведалі, дзе ён знаходзіцца і што з ім. У 1948 годзе раптоўна памірае яе муж Антон Войцік. А ў 1956 годзе сын Антон нечакана вяртаецца дамоў. Яго высвабадзілі па амністыі са сталінскіх лагераў, і цяжка хворы ён памёр адносна маладым. У 1958 годзе яму было ўсяго 39 гадоў. Далей пачынаецца перыяд, можна казаць, у дужках папулярнасці. Пра яе дазналіся ў шырокім сэнсе толькі ў 1961 годзе, калі малады аспірант Арсен Ліс збіраў у вільнюскіх архівах матэрыял для сваёй дысертацыі. І пасля чаго Верас пачалі наведваць навукоўцы, журналісты і студэнты. У канцы 1980-х вакол Верас гуртавалася ўжо беларуская інтэлігенцыя ўсяго Вільнюса. То есть ёй было 69 гадоў, калі пра яе ўспамятавалі. Толькі 69 гадоў. Не кожны чалавек зусім дажывае да гэтакай лічбы. Каб успомнілі, але проста пачалі пра яе больш галосна размаўляць. Лясная хатка Зоські Верас стала месцам паломніцтва многіх вядомых дзеячаў беларускай культуры. Праўда, знайсці хатку Зоські Верас было не так-то і проста, хоць яна і мясцілася зусім недалёка ад Вільні. Але аднойчы Владзімір Караткевіч так і не знайшоў дарогі, паблукаўшы ў лесе цэлы дзень. Потым Зоська Верас пісала яму: «Наш панарскі лес просіць у вас прабачэння». Нібыта, ведаеш, там якаясь вядзьмарка жыве ў такім лесе. І ты попала к настоящему колдуну. Ён забіў такіх, як ты, не адну. Вось, і проста яна не дапускае тых, каго яна не зусім хоча видець. Таму што я ведаю, што, верагодна, у них былі нармальныя адносіны з Караткевічам, но мне падаецца, што... Але проста Караткевічу трэба было, як Хрыстосу, пастрадаць, пакутаваць, паблукаць па лесе, а потым ужо выдаць Хрыстову з прызямліўся. У Караткевіча же быў вось гэты перыяд, наколькі я памятаю, што ён не быў упэўнены в том, што ён робіць, і в том, што ён піша. Такі вось Мне здаецца, у кожнага пісьменніка альбо паэта увогуле літаратара ёсць такі перыяд. У яго проста ярка такі адлюстраваны, он нават у біяграфіі. І вось калі ён у гэты перыяд прыходзіць да яе, а яна такая, як маці, якая хоча, каб дзіця дабілася большага. Яна такая: «Ну, беларускі твой трэба было, каб быў лепей. Ну, і ў лесе ты нават заблукаў, нішто ты не змог знайсці. Ой, ну выбачаемся, што наш лес вас пакрыўдзіў, больш так не будзе». Вакол хаткі Верас рос багаты батанічны сад, які меў багатую калекцыю раслін, сабраных гаспадыняю. Таксама была і аранжарэя з цяпліцай. Там раслі унікальныя гатункі кветак, дрэў, папараці, кітайскія, японскія ружы, цытрыны, лаўр, арэхі. Кветкамі займалася Галіна, дачка Верас. Полюбляла маці, займалася дачка. Усё як у сучасным жыцці. Але гэта ўжо яшчэ не ўсё. У цяпліцах працаваў Яраслаў, сын Галіны, і Лявон, яе муж. То бок усю сям'ю прыпахала. У 1982 годзе Зоська Верас стала членам Саюза пісьменнікаў СССР.
У гэтым ёй дапамог Ніл Гілевіч. Справа ў тым, што Верас ніколі не мела пастаяннай працы. У яе не было працоўнай кніжкі, стажу і, адпаведна, пенсіі. А пісьменнік у савецкі час меў права на 100 рублёў пенсійных. І тады Ніл Гілевіч прапанаваў Верасу уступіць у пісьменніцкую арганізацыю. Але ўзнікла праблема. Зоська Верас не была прапісана ў БССР, яна жыла ў Вільні і з'язджаць адтуль яна не збіралася. Выхад быў знойдзены з дапамогай гісторыка Геннадзя Кахановскага. Кахановскі меў сваю хату маладзечні і прапісаў да сябе нейкую бабульку, а якую ніхто не разбіраўся. Ну, просто якаясь там, бабулька. Потым патэлефанавалі, вядома, з ЦК КПБ. Маўляў, вам што, не хапае старычы? Гілевіч адказаў: так, не хапала. І што вы не мееце ўяўлення нават, хто гэта за чалавек, колькі яна зрабіла для беларускай літаратуры і культуры. У 1988 годзе яна разам з зяцем Лявонам стварыла спачатку клуб «Сябрына», а 4 лютага 1989 года яны заснавалі таварыства беларускай культуры ў Літве. Дарэчы, я знайшоў тут невялічкі скарб. Вось якраз з музея Максіма Брытановіча невялічкі запіс адносна таго, як яна прыймала літаратуразнаўцаў з музея. Ёй было шмат гадоў, не ведаю колькі дакладна, але праслухаўшы гэты запіс, можна зразумець, што шмат. Сам запіс, ён такі не дужа структураваны, нават не дужа зразумела, аб чым яны гавораць. Я, верагодна, зараз уставлю невялічкі кавалачак, каб можна было гэта паслухаць. Не з пункта гледжання, каб вы зразумелі гэтую гісторыю, а больш з пункта гледжання таго, каб вы адчулі яе голас, каб проста была вось гэтая атмасфера, вось гэтай якраз хаткі. У сваёй дзіцячай бабулінай хатцы ў нейкай глыбінцы, вёскі, дзесьці ў глыбіні пад Вільні. Можа, і пад Вільні, у каго я. У каго што. З гэтым камітэт гэты помач ахвярам вайны быў зарганізаваны тут у Вільні. А пакуль не было граніцы, то створаныя былі, значыцца, аддзелы. Мінску аддзел і Петербургу аддзел. Я доўга перапісвалася аб гэтым з Варшавай, там ёсць такі Туронак Юрый. Ну, так ён мяне ўсё пытаўся, чаму аддзел, а дзе быў цэнтр? Я кажу, тады ўжо ніякага цэнтру не было, мы самі самастойна працавалі. Аўтаномныя. А вельмі зацікавіліся працай бежанскіх арганізацыяў. Гэта гэты доктар гістарычных навук Глашчык. Глашчык напісаў. Ну, ён даведаўся, што я працавала праз 3 гады. Так піша мне: это ж мартыралёгія беларускага народу. Трэба абавязкова сабраць звесткі ад былых бежанцаў і сабраць матэрыялы, каб гэта асветліць. Цяпер ужо ніхто нават паняцця не мае, што такое бежанства і ўсё. Ну і кажа, можа, пачніце збіраць матэрыялы. Я кажу, што добра. Пачала ад Гузевіча. І там мне прыслалі 9 дзеці, запісалі ад сваіх там бацькоў, дзядоў. 9 гэта запісаў такі. Ну, я арыгіналы паслала яму, але сабе перапісала. Думаю себе, што з гэтым будзе, не ведаю. Ну, і гэта. Пасля Глашчык прыехаў. Прыехаў сюды, ну, разумеецца, дарогі не ведаў, так затрымаўся ў гатэлі і тэлеграм даў, што вось прыехаў, затрымаўся там і там. Так сын мой пайшоў, значит, спаткаў. Ён прыйшоў. Прыйшоў там, пагаварыліся, як гэта. А мне Белакос прыслаў маса адресоў розных выкладчыкаў, розных школах, дзе можна такія матэрыялы шукаць. Дарэчы, вось такія звесткі, яны такія досыць унікальныя. Вось як невялічкая парада нават, такая забегаючы ўперад, мы заўсёды раім толькі там, напрыклад, кнігі, фільмы або серыялы, а тут парада такая больш... З асабістага жыцця і з асабістага прыклада.
Зараз не трэба быць прафесійным звукагукачом для таго, каб проста стварыць такія ж невялічкія запісы адносна сваіх родзічаў, сваёй сям'і. Трэба проста, у вас ёсць тэлефон, ідзіце да іх, калі ёсць такая магчымасць, або патэлефануйце ім і запішыце вось гэты гук з тэлефона. І проста паспілкуйцеся з людзьмі аб тым, што было ў іх жыцці. Хтосьці захоча расказаць больш, хтосьці можа зачыніцца і не распавесці ўсё. Так, і можа вы даведаецеся на такія незвычайныя тэмы, пра якія вы нават не маглі б і дагадвацца, што адбывалася ў вашай сям'і. Так адбылося з маёй прабабуляй, у якой я ў нейкі момант вырашыла запытацца пра падзеі Другой сусветнай, таму што яна яе перажыла маладой дзяўчынай яшчэ. І нават дзед, які сядзеў побач са мной, усё гэта слухаў, то бок яе сын, ён не чакаў, што яна пачне пра гэта распавядаць, таму што, па-першае, яна спачатку пачынала казаць: «Ой, Насцечка, не трэба табе пра гэта ведаць, гэта былі вялікія жахі, не трэба, ўсё». А потым я папрасіла, я сказала, што яна апошні чалавек, мабыць, з майго асяроддзя, які можа мне пра гэта распавесці, калі ласка, кажыце хоць штосьці. І яна пачала ўзгадваць некаторыя моманты, пасля якіх я яшчэ 3 ночы не магла спаць, літаральна я 3 ночы не спала. Я была пухшая, я была ў слязах, мне было цяжка гэта пераварыць, але ўсё ж такі я пераварыла, і гэта мне дало вялікі падмурак для сэнсавання сваёй сям'і, свайго жыцця, да той же самай ідэнтыфікацыі. А мы рухаемся далей. У восені 1989 года дачка з зяцем забралі Людвіку Антоновну да сябе ў гарадскую кватэру ў Вільні. Справа ў тым, што апошнія 2 гады яна ўжо амаль нічога не бачыла, але працягвала пісаць свае лісты на разлінаванай дачкой паперы. На 97 гадоў. Так. Ды і з слыхам у яе яшчэ з маладосці былі праблемы. Яна хварэла на глухату. І часта ад гэтага камплексавала, асабліва ў кампаніях. Яна адчувала сябе адзінокай, нічога не разумела і думала, што выглядае нейкім дурнем. Господи, я ж зразумела. У вершах дуже вялікая частка, якую ты укладваеш у іх, гэта акрамя сэнсу, якойсь эмацыйнай часткі, гэта рытм. І гэты рытм альбо ты яго чуеш, альбо ты яго можаш стварыць, альбо ён ствараецца проста па колькасці слагоў. І таму, верагодна, ёй было больш цяжка, ніж іншым, ствараць вось гэтыя вершаваныя радкі. І атрымліваецца, што яна яшчэ рабіла гэта праз якія сваі, не тое, што абмежаваныя здольнасці, а вось такія асабістасці свайго фізіялагічнага стану. І зноўку ж гісторыя з асабістага жыцця. Прабабуля напрыканцы жыцці ў мяне была глухая, і яна шмат часу казала, што лепей бы яна аслепла, чым была глухой. Таму што бачыць людзей, але не разумець увогуле, пра што яны кажуць, гэта цяжка. Гэта было для яе катаваннем, праўда. І толькі дзякуючы таму, што ёй зрабілі аднойчы аперацыю на вока адно з, а другое ўжо напрыканцы жыцця таксама аслепла. Дзякуючы гэтаму аднаму воку мы маглі з ёй спілкавацца хоць неяк. Я ёй пісала лісты, так, я да яе прыязджала са шматлікімі нататнікамі, сшыткамі, з нейкімі паперкамі, і проста мы бясконца перапісваліся. Потым нават праз тэлефоны з ёй перапісвалася, таму што шрыфт больш зразумелы і нашмат хутчэй можна было зразумець, што ты пішаш. Так, і гэта было вялікай дапамогай. 13 траўня 1990 года згарэла лесная хатка спадарыні Верас. Выпадковасць альбо спецыяльна падпалілі, так ніхто і не высветліў. Самой Верас пра пажар не расказалі, каб не турбаваць. Зоська Верас памерла 8 кастрычніка 1991 года. Яна дажыла да абвяшчэння незалежнай Беларусі і праз месяц памерла. Яна дачакалася. Сацыяльная тэма. Мы зараз з табой жывем у такую эпоху, калі нібыта ўсё тое, што мы робім, павінна атрымаць славу, прызнанне праз 3 дні.
пажадана. Нібыта Стварыў Інстаграм, запусціў рэкламу і праз сотні ты ўжо такі папулярны. ну альбо штосьці накшталт таго, што ты прадаеш курсы, ну таму што ты бачыш, нібыта вось ёсць людзі, якія такія: ой, мне там, напрыклад, 16 гадоў, і я вось там ужо зарабатываю мільёны на тиктоцы, альбо я крыптоінвестор, альбо глядзіце, вось я прачынаюся о 6 раніцы, у мяне кітайскі йога, потым мапа жаданняў, Паспяховы дзённік. так, потым у мяне дуже важная справа, я іду купляць сумку Біркін, вот штосьці накшталт такога. І ты ўсё гэта бачыш і лічыш сваё жыццё, якое больш ці менш добрае, але проста не такое вось візуальна паспяховае, ты лічыш, што штосьці не так. Альбо калі ты пачынаеш якусь справу, у цябе не атрымліваецца з першых 3 хвілін, ты такой: ну ўсё, у мяне няма таланту. І мы зараз абмеркавалі жанчыну, якая чакала свайго прызнання Амаль 70 гадоў. І яна проста невядома, ці была ў яе такое жаданне, ці было яе гэтай марай, альбо гэта проста было тое, што ёй было бы прышпільна і класна атрымаць у некаторы момант. Але ўсё ж такі гэта жанчына, якая зрабіла дуже многа проста для Беларусі, для біялогіі, літаратуразнаўства, у вялікіх галінах культуры. І самае галоўнае, яна гэта зрабіла не проста як навуковец для нейкай галіны там батанічнай, яна зрабіла гэта для беларускай галіны. То бок яна ўсё гэта ладзіла па-беларуску, яна развівала у першую чаргу беларускасць. І гэта было яе шляхом, і яна нават не гледзячы на тое, што на гэтым шляху 60-50 гадоў яна не атрымлівала ніякай зацікаўленасці мас. Яна нават не была ў саюзе пісьменнікаў да 70 гадоў. Да 90? Да 90, яшчэ больш. І нібыта хочацца вынесці з гэтага штосьці, таму што гэта для мяне прыклад таго, што калі ты робіш штосьці, што важна і што важна для цябе, гэта можа стаць асаблівым нават праз час. Таму давайце распавядаць адзін аднаму сваім сябрам пра сваіх іншых сябраў, і, мабыць, хтосьці калісьці атрымае сваю сацыяльную ўзнагароду і папулярнасць і будзе камусьці карысным у нейкай справе. Ну і вось так вот плавна мы пераходзім да парад. Параде, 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 параде. А цябе я дадам адзіную параду. Гэта кнігу Зоські Верас «Я помню ўсё», якая у 2013 годзе выйшла ў кніжнай серыі «Гарадзенская бібліятэка». У кнізе надрукаваны ўспаміны яе, прыватная карэспандэнцыя, яе фотаздымкі, і ўпершыню былі апублікаваныя 367 лістоў, датаваны 67-89 гадамі. То бок гэта лепшая рэч, каб пазнаёміцца з жыццём Зоські Верас. Па традыцыі ўжо ёсць адна кніга, адзін фільм і адзін серыял. Давай па чарзе з кнігі пачнем. Гэта не зусім кніга, гэта п'еса. Я яе узгадаў яшчэ з тых часоў, калі я вас пераглядаў шорт-спісы знакамітых конкурсаў драматургіі. І вось, верагодна, на адным з самых знакамітых такіх расійскіх конкурсаў любімаўкі быў прадстаўлены шорт-ліст у 2020 годзе, у які патрапіла беларуская пісьменніца Хася Чакатоўская. Яна патрапіла туды з п'есай «Далікатна». У гэтай п'есе няма прамой адсылкі да праблемы вызначэння, да праблемы пошука славы, наадварот. У ім апісваецца працоўны шлях дома састарэлых альбо дома для людзей з разумовымі асаблівасцямі. І распавядаецца гэта не з боку якогось персанажу, а нібыта проста якісь спісы, то есть што патрэбна, якісь гісторыі. Гэта абезлічанасць п'есы паказвае, наколькі людзі ў гэтай сферы незаўважаны. І наколькі ім цяжка атрымаць вось гэтую сваю павагу адносна вялікай справы, якую яны робяць. Другое, гэта фільм
Фильм называется «Асаблівыя» 2019 года. Ім, шчыра кажучы, мне складана было знайсці фільм для парады, таму што калі мы гаворым пра поспех, фільмы пра поспех, гэта класічнае вось спартыўнае мерапрыемства, ён напрыканцы перамагае. Можна нават не глядзець, усё раўно ён пераможа. Да, праз цернік к зоркам, да, гэта будзе праз якуюсь там штосьці у яго будзе не атрымлівацца, але праблема хутка вырашыцца і будзе перамога. Альбо чалавек з нейкай глыбінкі, які дасягнуў поспеху. Так, але нібыта гэта не адпавядае сённяшняй тэме для мяне. І ёсць вось такі фільм 19 года, ён французскі, наколькі памятаю, і гэта, як яго апісваюць, гэта фільм «Очарк». Тут няма глобальнага сюжэту, ні глобальных падзей. Увесь фільм прысвечаны двум звычайным людзям, які таксама дапамагаюць вось асаблівым людзям. Адзін з галоўных герой дапамагае сем'ям з аўтызмам, другі адаптаваць цяжкіх падлеткаў. І фільм здымалі аўтары 1+1. І серыял «Нерэальна» 2015 года. Я адразу ўспомніў, калі я думаў пра серыялы, пра рэаліці-шоу. Таму што гэта прыклад таго, як вельмі хутка з'яўляецца трамплін для поспеху, але калі, вядома, ты пераможаш. А ўсіх астатніх ты нібыта нават не памятаеш з тых рэаліці-шоу, што ты глядзела, калі ты глядзіш іх. Я гляджу, гэта мая guilty pleasure. Вось, і ёсць серыял, які расказвае гісторыю закулісся вось гэтага ўсяго, пра прадзюсара, дзяўчыну, які спасавала вось сваю псіхіку, працуючы за кулісамі шоу «Халасцяк» амерыканскага. Яго, дарэчы, рабілі прадзюсары, якія працавалі на рэальным шоу «Халасцяк». А пры гэтым у яе няма вось гэтага дакладнага прызнання, яна імкнецца да незразумелай мэты, укладвае шмат часу ў гэта ўсё, атрымлівае якісь вялікія грошы, але яны проста прыводзяць да таго, што яна, я не памятаю, па-моему, да серыяла яна робіць тое, што яна з'язджае з прадыдучым «Халасцяком» і просто пакідае праект. Я не магу дакладна адказаць, чаму гэты серыял папал у гэты спіс, таму што ён для мяне просто стасаваўся па якойсь атмасферы. Я, верагодна, не хацеў дадаваць вось гэты прыклад паспяховага поспеху і хацеў паказаць, што бываюць другія бакі такіх жа гісторый, і гэта можа быць прыкладам вось іншага боку такіх жа сітуацый. На гэтым мы сканчваем абмеркаванне Зоські Верас. Шчыры дзякуй, што праслухалі выпуск да канца. Калі вам спадабалася, падтрымайце нас адзнакамі на платформах Apple Podcast, YouTube, Яндекс.Мьюзік, пакіньце свае каментары альбо падзяліцеся выпускам са сваімі блізкімі і сябрамі. Гэта дапаможа прасоўванню падкаста ў масы і як мага большай колькасці людзей даведацца пра цікавосткі беларускай літаратуры. Таксама падтрымаць нас можна праз Patreon і Boosty. Гэтыя грошы пайдуць мне на слоўнік беларускай мовы. Пойдуць. А яшчэ у нашага падкаста ёсць Instagram. Вы з лёгкасцю знойдзеце старонку праз пошук са словам умоўнай, кірыліцай альбо лацінкай. З вами была аб'юзіўная Наста і добры Кірыл, які не выправляе нікога. Таму што не можа. Гэта быў жарт пра слоўнік. Усім шчасліва і не забывайцеся на беларускую літаратуру. Не, яна таго вартая. Умоўны я